Рафал Часкоўскі праваліў дэбаты. Гэта моя першая рэакцыя на першыя прэзідэнцкія дэбаты ў Польшчы. Маё першае ўражанне, што Рафал Часкоўскі, які і ініцыяваў гэтыя дэбаты ў пятніцу, страціў больш за ўсіх. Ён выглядаў стомлена, пытаннямі яго атакавалі нават яго кааліцыянты. І сапраўды, калі ты фаварыт у прэзідэнты Польшчы і ты клічаш толькі аднаго галоўнага суперніка, сапраўды гучыць так непаважна да астатніх кандыдатаў, якія ў выніку і прыехалі на дэбаты. Другое, мне падалося, што Рафал Часкоўскі занадта шмат атакаваў ПіС і Карля Наўроцкага замест таго, каб распавядаць, што добрага ён зробіць для Польшчы. Трэці пункт – сітуацыя са сцягам. Караль Наўроцкі паставіў сабе польскі сцяг і прынёс Рафалу Часкоўскаму вясёлкавы сцяг, намякаючы на яго падтрымку ЛГБТ-супольнасці. Што зрабіў Рафал Часкоўскі? Ён схаваў сцяг пад трыбуну. Я магу зразумець логіку, навошта ён гэта зрабіў, але гэта выглядала таксама дрэнна. Проста для кантэксту, базава на гэтых выбарах я б сам галасаваў за Рафала Часкоўскага, калі б у мяне быў пашпарт. Але дэбаты, на мой погляд, не пайшлі яму ў плюс. І я думаю, што мы гэта пабачым ужо ў бліжэйшых пытаннях. Магчыма, не, і я памыляюся, але вось такое маё меркаванне. Таксама, гэта фінальная думка ў гэтым відэа, я лічу, што лепшым на гэтых дэбатах быў Шыман Галоўня. Ён вельмі добра адпавядаў, з гумарам, фактурна, заўсёды па справе. Вельмі бачна, што яго ёсць тэлевізійны досвед, на дэбатах ён выглядаў супер, і я думаю, што ён дабавіць некалькі працэнтаў у апытаннях. Але паглядзім. Калі вы глядзелі дэбаты ці проста слышалі пра іх, напішыце ў каментары, як вашы ўражанні. Зусім забыў распавесці, больш падрабязны разбор дэбатаў і больш экспертна зразумела будзе ў падкасці зроблена ў Польшчы, таму падпісвайцеся.